Вітаю вас, мої шановні сябри на каналі Вохра Сервіс. І ми протягуємо з вами доводити до сенсу смартфон Asus Zenfone 5 модель T00F. Так ось, так би мовить, беда. Есть такая примавка, одна не приходить. Я не ведаю, як у вас, але ж у мяне ў апошні час, акрамя заявленай самоўцам праблемы, як правіла, існуюць яшчэ паралельныя. І прыходзіцца часта рабіць комплексны рамонт. Asus Zenfone у нас не выключэнне. Чым заключаецца праблема? Пригадаю, что мы на Asus поменяли датчик холла. Глядите мой попередний видос. Таким чином заставка фирмового чахла перестала перешкоджать нам заходить на працоўны стол. Але ж, адпаведна, появилася магчымасць проверить все функции смартфона, и что мы выявили. Давайте с вами включим Wi-Fi. Включилася. Бачим, что з'явіўся значок Wi-Fi, узровень вельмі добрый. Але ж заходим у Play Market по Wi-Fi. Передачи дадзеных няма, хотя значок показывает. Чекаем. Давайте еще раз поспробуем. Мы бачим, что ничего у нас не отбывается. Попробуем выключить. Нават ён Wi-Fi у нас на отключение вельмі дрэнна реагуе. Но вот яго отключить немагчыма. Карацей кажучы, вось яго прабіла, нешта ён пачаў грузіць. Ну, папярэдне ён не адключаецца. Давайте з вами паспрабуем зайсці на YouTube. Патрабуе усталяваць новую версію, выкарыстаць Play Market заўсёды. Обновить. Бачим, что вельмі медленно отбывается помповка. Іншым разом Wi-Fi пробивае, іншым разом ён увогуле не усталёўвае злучэнне
з інтернетом. Дык вось, мікрасхему, якая адказвае за Wi-Fi, я ўжо адрыболіў. І праблема у нас не знікла. І зараз стаіць пытанне аб тым, каб памяняць гэтую мікрасхему. Да рыбола смартфон увогуле мог толькі запампавацца адзін раз з 5. Ён мог вісець на лагатипе, нечакана отрубиться, мог быць цыклічны рэбут. Вось пампаваўся ён у асноўным пасля таго, як мы з рэковеры зробім скідванне на заводскія налады. Пасля рэбола смартфон пачаў пампавацца, але ж Wi-Fi працуе вельмі дрэнна, і мы бачым, што нават яго ў дадзены момант адключыць нельга. Дык вось, да рэбола адбылося тое, што менавіта мне падказала, што трэба мяняць мікрасхему Wi-Fi. Гэта тое, што паўзунок уключэння Wi-Fi быў у нас неактыўны, яго немагчыма было ўключыць. Такія ўжо выпадкі ў маёй практыцы здараліся, і, як правіла, на куалкомаўскіх платформах, і там замена мікрасхемы Wi-Fi дапамагала вырашыць проблему. И что я еще хочу отметить, что калі Wi-Fi у нас знікае, то пачынае зверху задняя вечка вельмі моцна гарэцца. Бачна па ўсяму, што і на кантролер сілкавання пры гручным Wi-Fi на працэсар вельмі значная нагрузка. Дык вось, шаноўныя мае, пачаў я шукаць мікрасхему Wi-Fi для дадзенага смартфона. І аказалася, што мікрасхема даволі рэдкая на платформе Broadcom. У Беларусі, канешне, нічога я не знайшоў нідзе. На AliExpress ёсць некалькі аб'яваў, але ж зараз у сувязі з апошнімі падзеямі ў Кітаі, гэта значыць у лістападзе 2019 года была буйная распродажа, потым значыць быў Новы год, еўрапейскае Раство. Вось зараз значыць напярэдадні кітайскі Новы год. Да таго ж мы ведаем, што кітайцы Новы год адмянілі, бо у іх эпідэмія коронавіруса. Таму мяне пасылкі ўсе у пэўных статусах замёрзлі, руху ніякага няма, некаторыя пасылкі ўвогуле ўжо па 70 дзён спрабуюць дабрацца да Беларусі, таму, канешне, замаўляць мікрасхему на AliExpress наўрад ці яна дабярэцца раней вясны. Таму было прынята рашэнне набыць донарскі апарат, каб выпаіць яе мікрасхему Wi-Fi. І хто бы мог падумаць, што менавіта гэтая мікрасхема будзе вось на гэтым малым смартфончыку. Гэта ў нас Nokia Asha 311 RM714 і мікрасхема Wi-Fi, якая стаіць і ў першым і ў другіх мабільніку BCM 43362 QBG. За $7 сёння я прывёз гэты апарат, падзарадзіў яго і паспрабаваў выйсці ў Wi-Fi. Але ж на гэтым смартфоне таксама тая ж самая праблема. Значыць, ён стараецца запампаваць старонку браузера, але ж праз некаторы час выдае, што адсутнічае злучэнне з сеткай. Можа так стацца, што і
на гэтым смартфоне і на донарскім, за які я заплаціў грошы, прыйшлося мне атрымаць страты, каб дабрацца да Менска, прывезці апарат назад. Гэта значыць, ёсць у нас выдаткі на дарогу. Вось, у выніку у нас атрымаўся гэты смартфон разам з дарогай $11. Можа так стацца, што дарэмна мы яго набывалі. Вось, калі ласка, Wi-Fi у нас само по сабе знікла і выдаў паведамленне. Вось, глядзіце, зноў яно, вось так оно перапампоўваецца, знікае, з'яўляецца, вось оно падгрузілася. Зразумела, што Wi-Fi у нас на гэтым смартфоне глючнае. Тут на гэтым смартфоне увогуле старонку запампаваць Nokia 311 не можа. Тут така можа быць праблема софтовая ў тым, што мабільнік стары і софтова ён не адпавядае сучасным стандартам Wi-Fi. Паспрабуем мікрасхему перакінуць з Nokia на Asus і паглядзім, што будзе. Паспрабуем прашыць, калі гэта не дапаможа, смартфон нейкай навейшай для яго прашыўкай. Ну, калі і тое не дапаможа, то будзем шукаць яшчэ нейкі донарскі апарат, дзе гэтая мікрасхема будзе спраўная. Такім чынам разбіраем по другому разу Asus і здымаем мікрасхему Wi-Fi. Вось гэта у нас платка ад Nokia. Вось тут у нас ёсць под экраном блок Wi-Fi і вось такая прамавугольная маленькая мікрасхема Broadcom BCM 43362 QBG. У маёй майстэрні адбыліся станоўчыя змены. Я набыў праднагравальнік Thermopro STM10/6. Набыў яго ў Беларусі на радыёмаркеце Ждановічы. Ён мне абышоўся ў $315. Дагэтуль я працаваў з праднагравальнікам Element 853A з пераробленай сістэмай трымальнікаў, якую зрабіў уласнымі рукамі. Нічога дрэннага пра той апарат не магу сказаць. Я на ім падняў некалькі дзесяткаў смартфонаў. Першыя ўражанні ад працы з STM10/6 станоўчыя. Па-першае, ён больш нізкі, нібыта нейкі столік маленькі для працы. Дзякуючы гэтаму можна пакласці руку, можна руку трымаць ніжэй, і дакладнасць руху у нас павялічваецца. Гэта вельмі важна падчас выпайкі маленькіх мікрасхем, вакол якіх размешчаны шчыльна дробныя элементы. Такім чынам можна дакладна зняць мікрасхему, і пры гэтым рызыка знесці абвязку яна паніжаецца. Надалей, награвальнік уключаецца асобнай кнопкай. Гэта таксама вельмі зручна. Можна адключыць яго і на датчыку сачыць за паніжэннем тэмпературы награвальніка. Гэта значыць за тым, як астуджаецца наша плата. Вельмі і вельмі мне падабаецца завадская сістэма трымальнікаў. Яны вельмі танюсенькія, размешчаны вертыкальна. Можна
заціскаць плату не баючыся, трымальнікамі знесці дробныя SMD кампаненты знізу. Да таго ж сістэма вельмі гнуткая, можна перастаўляць сюды, сюды, сюды. Падабаецца тое, што плата размяшчаецца на невялікай вышыні ад награвальнага элемента. Што гэта нам дае? Гэта нам дазваляе не выкручваць тэмпературу па максімуму, а выкарыстоўваць праднагравальнік у ашчадным для яго рэжыме. Такі недахоп быў на кітайскім элемент 853А. Там я, перарабляючы сістэму трымальнікаў, паніжаў вышыню платы ад награвальнага элемента, бо заводская сістэма яна была, шчыра кажучы, тупарылая, і каб нагрэць плату да 120-130 градусаў, прыходзілася па максімуму выкручваць на ім тэмпературу. Зараз у нас праднагравальнік награецца і будзем з донара выпаивать мікрасхему Wi-Fi. Награвальны элемент разагрэўся да 255 градусаў і праз паветраны слой ён нагрэў плату да тэмпературы ў 125 градусаў. При такой тэмпературы я здымаю мікрасхемы. Заўсёды тэмпературу на плаце я кантралюю тэрмапарай пры дапамозе мультиметра UT33C+. Таксама ў гэтым праднагравальніку мне падабаецца, што ён вельмі роўна утрымлівае тэмпературу на плаце. Канешне, элемент 853 у гэтым плане працуе гаршэй, але ж і на тым апараце можна даволі паспяхова рабіць рамонты, звязаныя з рэболам і заменай чіпоў. Значит так, бярем фен і выпаиваем Wi-Fi микросхему. Опля, і все, готово. Ну, пакуль што мне гэты праднагравальнік падабаецца. Што можна тут сказаць? Зручна працаваць. Вось такім чынам, шаноўныя мае, мы зрабілі цеплаатвод, паклалі 6 манет по 5 копеек на экран, под якім знаходзіцца працэсар, кантролер сілкавання. Все гэта мы замацавалі алюмініевым скотчем. Вось тут зверху прикрылі шкло датчика наближення, таксама алюмініевым скотчем. Гэта яшчэ не ўсё. Зверху таксама будзем накладаць экран на флеш-памяць. Вось яна мікрасхема Wi-Fi BCM 43362 QBG, якую мы будзем зараз выпаиваць. Яна тэарэтычна няспраўная, я ее рэболіў. Яна пасаджана на прыпой з утрыманнем свінца, таму па сутнасці выпайка павінна прайсці бяспечна. Поехали!
Таким чынам, шановныя мае, праблему з дрэнным Wi-Fi мы перамаглі. Але ж перамаглі не больш верагодным спосабам, а меней верагодным, софтовым. Значит так, вы ўсё бачылі самі. Мы памянялі мікрасхему Wi-Fi Broadcom BCM 43362 QBG, і нічога амаль што ў нас не змянілася. Wi-Fi крыху лепей пачаў працаваць, але ўсё таксама быў глючным. Далей было заўважана, што у абвязцы мікрасхемы Wi-Fi адсутнічае адзін маленькі SMD кампанент. Вось, калі ласка, як выглядае фотаздымак гэтай вобласці з сервіс-мануала. А вось як выглядаў гэты ж самы участак на нашым праблемным апараце. Такім чынам прыйшлося зняць з Nokia Asha 311 гэты дробненькі блакітненькі кандэнсатарчык і вярнуць яго ў згоднасці з сервіс-мануалам. Але ж і гэта праблему не вырашыла, таму далей мы пачалі працаваць з софтовай часткай. Гэта азначае з прашыўкамі. Справа ў тым, што на гэтай мадэлі 14 года у нас Wi-Fi глючыў, бо на ім стаяла адна з самых першых прашывак. А таксама Wi-Fi глючыў увогуле на другім андроідзе, на Nokia Asha 311. Таму была такая верагоднасць, што Wi-Fi у нас не працуе з-за састарэлага софта. Пачалі такім чынам мы Asus Zenfone прашываць. І вось што высветлілася. Гэта вось у нас самыя першыя прашыўкі. Бачым, версія пачынаецца з адзінкі і пайшло 15, 16, 18. Дык вось, перапрыгнуць прашыўкі нельга, трэба па парадку іх шыць. Спачатку 15-ю, калі паспрабуем 18-ю ці 19-ю, яна не стане. Вось, трэба прашыць 16-ю, потым толькі 18-ю. Дык вось гэтыя прашыўкі, 3 штукі, не вырашылі праблему з Wi-Fi. Праблему з Wi-Fi у нас вырашыла прашыўка 2.19. Тут 1.15, 1.16, 1.18, а тут ужо 2.19. Якім чынам, як я разумею, яна вырашыла праблему з Wi-Fi. Вось гэтыя прашыўкі, і калі мы залезем у налады, даведка і адчынім апаратнае забеспячэнне Wi-Fi, Bluetooth і так надалей, то можна толькі прачытаць версія Wi-Fi 5.90.195.89.32. Дык вось гэтыя 3 прашыўкі, яны утрымліваюць вось гэтую версію Wi-Fi 89.29, на якой Wi-Fi у нас працуе глючна. А вось гэтая прашыўка памяняла ў нас версію Wi-Fi 89.32. Тут 29, а тут ужо 32. І Wi-Fi у нас, о господзі, пачаў спраўна працаваць. Адчынім YouTube. Я ўжо ўсе 33 прыкладання абнавіў.
Вельмі ўсё хутка прайшло, без глюкаў. Адчыняем YouTube. Спачатку ўключым Wi-Fi. Вось ён зараз упэўнена подключаецца. Заходзім на YouTube. Вось, калі ласка. Адчынім мой канал Вохра сервіс. Вось, калі ласка, пайшло. Вось. Галоўная старонка, відэа, плейлісты. Адчынім Play Market. Вось усё даволі файна у нас подгружаецца. Катэгорыі, напрыклад, аўтамабілі і транспарт. Вось, калі ласка, бачым, што праблема з Wi-Fi у нас вырашылася. І болей падобных вісякоў у нас не назіраецца. Адключаем Wi-Fi, адразу адключыўся, калі ласка. Такім чынам, праблема была софтовая. Вось. Але, каб дайсці да ўсіх гэтых замарочак з прашыўкамі, трэба было адпрацаваць больш верагодную гіпотэзу аб тым, што мікрасхемка Wi-Fi Broadcom у нас здохла. Ну, вось такая наша сервісная справа. Трэба адпрацоўваць версіі. Добра, калі ёсць у дапамогу сервіс-мануал. Увогуле, на гэты апарат сервіс-мануал, ён у нейкіх фотаздымаках, на якіх намаляваны схемы. Як такавой прынцыпіяльнай схемы на гэты апарат няма у доступе. Вось, прыйшлося карыстацца тым, што ёсць. Зараз я вам хочу паказаць, як прашываць апарат на платформе Intel праз інтэрфейс ADB. Як гэта рабіць пры дапамозе каманднага радка. Таму, хто гэта ведае, і таму, каму гэта не цікава, можа пераскочыць адразу на канцоўку майго відоса ці ўвогуле развітацца са мной. Ну, а таму, каму гэта будзе цікава, паехалі. Перад тым, як паказаць вам прашыўку Asus Zenfone 5 модель T00F, я хочу заўважыць, што ўсё, што я зараз буду рабіць, зроблена па інструкцыі, размешчанай на партале ForPDA. Гэта незаменны дапаможнік любому сервісніку. Першае, што мы павінны зрабіць, гэта увесці смартфон у рэжым абнаўлення па інтэрфейсу ADB. А папярэдне мы павінны зрабіць hard reset. Выключаем апарат. Заціскаем кнопку Power і кнопку гучнасці ўверх. Потрапілі у Droid Boot меню. Кнопкамі гучнасці выбіраем пазіцыю Recovery. Кнопка гучнасці уніз. Recovery. Пацвярджаем кнопкай Power. Чакаем. З'явіўся лагатып. Кнопкі усе за ў дадзены момант адпушчаныя. Зараз з'явіцца перавернуты Android і будзе напісана «няма каманды».
з'явіўся. Надалей нам трэба 2 раза націснуць адначасова кнопку гучнасці плюс і кнопку гучнасці мінус. 2 раза іх націскаем адначасова. Не атрымалася, яшчэ раз. Трэба шмат разоў паспрабаваць яшчэ раз. Вось, все, зайшлі. Значыць, навігацыя робіцца кнопкамі гучнасці плюс, гучнасці мінус. Першы радок гэта reboot, другі радок Apple update from ADB, третій радок гэта у нас hard reset, wipe data, factory reset. Дык вось хочу заўважыць, што калі мы актывізуем гэты рэжым, то ён і user data пачысціць і зробіць фармат кэш. Гэта азначае, што wipe кэш нам ужо не трэба рабіць. Значыць, пацвярджаем кнопкай Power, рухаемся кнопкай гучнасці мінус уніз, Yes, delete all user data. Пацвярджаем кнопкай Power. Formatting data. Formatting кэш. Зноў ён выйшаў у меню. Надалей пераходзім у рэжым обновления по интерфейсу ADB. Абираем Apple Update from ADB. Подтверждаем кнопкой Power. Все. Далей мы переходим за стол с ноутбуком. У режиме ADB подключаем смартфон до ноутбука. Чуем гук. На ўзроўні драйвераў апарат вызначыўся. Далей. Вось тут на сайце ForPDA ёсць старонка Asus Zenfone 5, рэвізія платы A500CG і A501CG. Значыць, тутака мы знойдзем папку ADB, якую трэба распакаваць на дыск C. Таксама знойдзем прашыўкі. Я пампаваў прашыўку у раздзеле старыя. Вось яны ўсе. І тут вось наша прашыўка 194018. Вы таксама пампуеце, прычым гэта будзе ці архіў у архіве, а потым прашыўка ці будзе архіў, які расчыніцца, і там будзе ўжо распакаваная прашыўка. Дык вось, нам патрэбна для прашыўкі менавіта архіў без архіва. Гэта значыць архіў, які адчыняецца, і у ім ужо файлы прашыўкі. Таксама у раздзеле інструкцыі варыянт 2 прашыўка праз ADB. Вось гэта дзейсны, правераны варыянт прашыўкі, якім я і буду карыстацца. Зачыняем оперу і пераходзім уласна да самой прашыўкі. Адчыняем папку з прашыўкай. Вось она, 19-я прашыўка. Правяраем, што там няма яшчэ аднаго архіва. Уласна, тут знаходзяцца файлы прашыўкі. Все.
Натискаем «Копировать». Зачиняем папку. Отчиняем диск C. Отчиняем папку ADB. И копируем в эту папку прошивку. Шановні мої, готово. Надалей яшчэ раз правяраем, што там у нас няма укладзенага архіва. Все добра. Зараз трэба перайменаваць гэты файл. Даем яму імя на ангельскай мове FW, што означае Fanwar. Все. Надалей затискаем клавишу Shift и натискаем правой клавишей мыши. Отчиняем у этой папцы командную строку. Отчинили. Бачим, что CADB, значит уже командная строка працуе з этой папки. Надалей нам спотребятся две команды, якія можна написать у файле блокнота и потом копировать и вставлять в командную строку. Отчиняем текстовый файл. Вось бачым гэтыя две команды. ADB device гэта для вызначення девайса праз ADB, и другая команда ADB cdload fanwar.zip. Гэтая команда ўжо запускае працэс прошивки. Скидываем у панель. Значит так. Вводим первую команду. ADB devices. Копировать. Уставить. Натискаем Enter. Бачим, что наш девайс вызначился и помечено, что ён ужо знаходится у режиме обновления праз ADB cdload. Вводим другую команду. ADB cdload fanwar zip. Ставить, натискаем Enter. Зараз пачне працэс загрузки файлов у смартфон. Будут ісці адсоткі от 1 до 100. Процедура такая. Калі файлы загрузятся у внутреннюю память смартфона, тут у нас у командным радку будзе 100%. И тады ўжо на смартфоне пачнецца уласна сам працэс прошивки. Пакуль што застаецца толькі чакаць. Смартфон будзе показывать лог обновления. Дык вось, калі выскочыць памылка, эррор, гэта нічого страшнага. Обновление будзе перапынена и аппарат усё роўна запампуецца, але ж на старой версии прошивки. Гэта означае, что вы подобрали не тую версию прошивки, ці зноў вы вырашылі пераскачыць на нейкую старую, ці вырашылі усталяваць занадто новую прошивку, пераскокваючы іх ревізіі. Вось, усё. Ноутбук скончыў сваю працу, пайшоў працаваць сам смартфон. Усталёўка аднаўлення сістэмы.
Значит так, лог нам показал радок. Installed from ADB комплеты. Все, нідзе радкоў со словом error няма. Вось тут у нас у версии вызначилася новая версия прошивки 19. Все, что нам потребно, это переребутить смартфон, и это значит натиснуть кнопку Power. Натискаем. Чим на ноутбуку отключаются и вызначаются драйверы. Экран у нас повинен попритухнуть перед тым, як у нас з'явится окно с першапачатковыми наладами андроида. Будет там обрать мову. Вось попритух і шановне моє. Опа. Ну все. Надалі ми робимо налади андроїда і користаємося апаратом. Урешті-решту, шановне моє, дотягнули ми за хвост гэты апарат до традыцыйнага сталкераўскага відоса з канала паважанага сінемана, які сімвалізуе тое, што разам з апаратам мы пераадолелі ўсе яго хваробы ды пошасці. Мы вылечылі яго. У выніку 19-я прошивка принесла нам поспех. Wi-Fi у нас, о господи, паўтараю, файна запрацаваў. Але ж калі вы думаеце, што гэта усе прыгоды і яны скончыліся, вы памыляецеся. Прыйшлося яшчэ раз дастаць бубен і падтанчыць з ім. Справа ў тым, што высветлілася, што на 19-й прошивцы адсутнічае 3G. Якім чынам? Аўтаматычна налады сім-карткі мабільнага інтэрнэта не прыйшлі, і адпаведна іх трэба было увесці ўручную. Пароль там, імя карыстальніка і так надалей. Дык вось, пры спробе дадаць кропку APN, каб уручную яе наладзіць, прыкладанне налады выдавала памылку. Всё, мабільнага інтэрнэта няма. Што рабіць? Яшчэ раз прашываць. І ўрэшце рэштаў, вітайце ў студыі пераможцу апошняга гэтага глюка. Прошивка 2.20.40.13. Вось на гэтай прошивцы, на гэтай рэвізіі усе функцыі смартфона урэшце рэштаў файна запрацавалі. Зараз я хочу з вами паразмаўляць наконт таго, ці была дарэмнай замена мікрасхемы Wi-Fi, ці былі дарэмна патрачаны грошы на набыццё пабітага Nokia Asha311. Думаю, што не. Не забывайте, что паўзунок Wi-Fi у нас был спочатку у неактыўным стане. Смартфон моцна пераграваўся. Гэта
адчувалася на пластику рукой, перегреваўся кантролер сілкавання, працэсар і сама мікрасхема Wi-Fi. Думаю, што яны пераграваліся настолькі, што смартфон перастаў пампавацца. Канешне, потым мы адрыболілі мікрасхему, пагрэлі. Хутчэй за ўсё часова функцыі яе аднавіліся, але ж ўсё роўна. Хутчэй за ўсё, што ёй дасталася, і яна ўжо была хворая. І файна, што мы яе замянілі. І вось наступіў той светлы момант, калі я пазваніў замоўцу і паведаміў яму, што ён можа забіраць свайго звера. Я яму расказаў коротка о праблемах, якія мне прыйшлося вырашаць. І ён прыгадаў, што дагэтуль здаваў аднаму майстру смартфон. І там яму паставілі дыягназ, што выйшаў са строя дысплейны модуль. Але ж я да такіх майстраў стаўлюся добразычліва. На шрубіку была пломба, ён нават апарат не разбіраў. Ён нічым не нашкодзіў, грошаў не браў са спадара. Таму памятаю сябе на пачатку. Зараз мы, канешне, узровень вышэйшы, але ж я усведамляю, што ёсць вялікая колькасць майстраў, узровень якіх вышэй за мяне. Таму, шаноўныя мае майстры, давайте будзем добразычлівымі адзін да аднаго. Каб не было такога. Вось, пачынаецца, значыць, як правіла, гэтая хвароба звычайна у ноутбучнікаў. Вось, значыць, патрапіў да мяне ноутбук з другога сервіса і пайшло-паехала, а там флюс не адмылі, а там трэцяе, дзесятае, а там недзе не так, як ім хацелася б, прыпаялі яны і пайшло-паехала. Ну, давайте так. Калі б гэта быў адкрыты падман, так, пра гэта трэба размаўляць. Калі б гэта была нейкая халтура, таксама пра гэта трэба было размаўляць. Ну, а калі чалавек стараўся, ды не ўдалося яму, ну што яго хаяць? Навучыцца ён праз пэўную колькасць апаратаў. Можа так навучыцца, што перавысіць вас па ўзроўню. А вы застанецеся на тым, на якім зараз знаходзіцеся. Давайте будзем з вами больш добразычлівыя адзін да аднаго, каб не было гэтай непатрэбнай пыхі, гэтага непатрэбнага нікому цынізма. Зараз у мяне настрой вельмі файны, і вам жадаю такога ж. На гэтай светлай ноце я сканчаю сваю эпапею, звязаную з гэтым Asus Zenfone 5. До сустрэчы на канале Вохра Сервіс падчас наступнага рамонту.